Аграры спынили жніво з-за дажджоў. Асабліва моцны прайшоў у гарадскім раёне. Па інфармацыі аблгідрамета, за ноч выпала 2,5 дэкадных нормы ападкаў. На професійнай мове синоптыкаў гэта была небяспечная з'ява надвор'я. Моцныя дажджы прайшлі і ў кіраўскім раёне. Прагназуецца, што ападкі спыняцца да пятніцы, потым пачнецца пацяпленне. Між тым, як удакладнілі ў аблсельгасхарчы, палявыя работы працягваюцца. Гаспадаркі перапахваюць глебу і сеюць азімы рапс.